Скажыце, нешта добрае вось агулам адбылося за гэтыя 5 гадоў? Что за пытанне? Ну трэба, Ну ясна, што ва ўсім гэтым трэшы вельмі цяжка знайсці пазітыўнае. А беларусаў... Але ж у беларусаў ёсць унікальная здольнасць выжываць у любых умовах. І мы ведаем з нашай гісторыі, што беларусы праходзілі праз войны, праз тыраніі, праз дыктатуры, і потым стваралі свае дзяржавы, будавалі свае супольнасці. І тое самае будзе цяпер. Проста цяжкі перыяд у нашай краіне. Нам трэба змабілізавацца, неяк перайсці яго з найменшымі стратамі і потым аднавіць Беларусь. Проста гісторыя зараз, час гісторыі паскорыўся. І апошнія 5 гадоў это была такая паскораная перамоўцы, гістарычныя падзеі. Яно магло зацягнуцца на дзесяцігоддзі і было б менш балюча. А зараз гэта 5 гадоў, вельмі насычаныя, балючыя для ўсіх нас. Але я думаю, тое, што мы аднавілі грамадзянскую супольнасць, аднавіліся медыі, тое, што Беларусь гучыць у свеце, тое, што это цяпер не толькі Лукашенко і Чарнобыль, і трактар Беларусь. Это таксама той пазітыў, які зрабіла беларуская супольнасць, беларускае грамадства пасля 2020 года. І нам трэба вот на гэтай канферэнцыі падумаць не толькі пра негатыў і не толькі ныць, што мы ўсе выдатна ўмеем, але таксама пашукаць пазітыўныя моманты, я паспрабую гэты пазітыў трошки дабавіць. Гэта будзе добра, калі намацаецца нешта, з чым можна далей ісці, бо... А як ты лічыш, Франк Вечорка больш пазітыўны? Я Ты яго лепш ведаеш. Я чытала ў медыях, што ён дзёці бой, але ці можа быць дарацца дзёці бой, я не ведаю, таму... Ну, паглядзі. Ну, паглядзі. Одно з самых вострых пытанняў, я так разумею... Калі бачыш Франака? Не, на канферэнцыі гэта будзе пашпарт новай Беларусі. Не на канферэнцыі, а калі бачыш Франака, то увогуле бачыш Франака, Франак павінен паказаць пашпарт. Сёння, не, наогул, сёння. Гэта пашпарт новай Беларусі. Што там зараз адбываецца? Вось цішыня была, зараз зноў нешта мы чуем... Пераносіць цэнтр з Літвы? Не, пашпарт выдаецца ў такім тэставым рэжыме, і ўжо сотні заявак прыйшлі. Вы можете пайсці на сайт, зарэгістравацца, спачатку праходзіце верыфікацыю, а потым атрымліваеце адказ і магчымасць даць біяметрыю у тым ці іншым горадзе. І ёсць некалькі варыянтаў у некалькі краінаў, дзе можна эту біяметрыю здаць і атрымаць пашпарт. Натуральна, ёсць пэўныя абмежаванні, таму што і колькасць матэрыялу, дакументаў яна абмежаваная, таму гэта не можа быць адразу там 1000 пашпартоў, але вы можете паўдзельнічаць у пілотнай выдачы ўжо цяпер, і кожны беларус, хто жыве на тэрыторыі Еўразвязу, у першую чаргу ўжо падаюцца. А мне падаецца, гэта вы казалі некалі, што паспарт новай Беларусі гэта ўжо гістарычны дакумент. Абсалютна, таму што ён падлюстроўвае ўсю складаную сітуацыю, якой мы апынуліся. У мяне нават з сабой ёсць пашпарт. Так вы заўсёды з пашпартам. Глядзіце, але я... Глядзіце. А кожны чалавек, у якога ў руках пашпарт, ён робіць так. Дайце патрымаць, дайце сфоткаць. Кожны чалавек. Ну, пахартай, бо ўсе бачылі вокал, ці там няма. Я не паказваю. Да, пашпарт, ён зроблены па ўсіх там ёсць старонкі. Да, ён зроблены па ўсіх стандартах пашпартоў электронных. Зараз у Еўразвязе прынялі новае рашэнне, што біяметрычныя пашпарты будуць прымацца. І мы з такім замахам на будучыню мы адразу зрабілі па ўсіх стандартах, каб наступныя 5, 7 і 10 гадоў ён быў рэлевантны. Нават калі сітуацыя будзе мяняцца, нават калі будуць ужо выдавацца пашпарты замежніка, ўсё роўна гэта будзе дакумент як дадатковае пасведчанне асобы. І я думаю, што чаму сімвалічна важна? Таму што ён паказвае той момант гістарычны, у якім мы з вамі апынуліся. Як пашпарты БНР. Таксама фармальна ж ніхто не прызнаваў, але фактычна яны працавалі, людзі з імі ездзілі, яны выкарыстоўваліся ў розных дзяржаўных установах. Так і наш пашпарт. Ужо зараз можна, напрыклад, у платформе новай Беларусі ім карыстацца. Сёння, напрыклад, я калі рэгістраваўся тут на тэлебачанні на ўваходзе, я таксама ім скарыстаўся. То бок такіх побытавых рэчах, дзе трэба пасведчанне асобы, і можна карыстацца. Падарожнічаць нельга. У банк пайсці і ўзяць крэдыт. Дык вось і пытанне. Ну, зразумела, пашпарт гэта не толькі сімвал. Калі пачне працаваць, ці давайце так, мы ўжо шмат дэдлайнаў указалі на канферэнцыях «Новая Беларусь», калі-нікалі пытанне, тады, мабыць, што робіцца зараз, каб ён стаў больш падобны на дакумент для падарожжаў? Зараз самае важнае сфармаваць гэтую базу грамадзян, якія атрымаюць пашпарты. Чым больш людзей атрымаюць дакументы, тым больш будзе шансаў на міжнароднае прызнанне. Таму што адна рэч, калі гэта 200-300 дакументаў, іншая рэч, калі гэта 2-3 тысячы. Калі ёсць 2-3 тысячы грамадзян, якія маюць гэтыя дакументы, тады мы можам ісці ў дзяржаўныя структуры і казаць, што у нас ёсць 2000 грамадзян з гэтым дакументам, і з гэтым трэба нешта рабіць. Таму зараз гэта ідзе дакументацыя насельніцтва, выдача гэтых пашпартоў, і потым з часам, это можа заняць паўгода, год, 1,5 года, ён будзе набываць новыя фішкі.
і новыя магчымасці. Але я прашу вельмі цярпліва і спакойна да гэта ставіцца. Мы ніколі не казалі, што ён адразу стане там афіцыйным трэвел-дакументам. Тут тым больш тэрміновыя рэчы гэта даць пашпарты замежніка, як у Польшчы і Літве. І зараз ужо у Польшчы і Літве з гэтым больш-менш окей, але ў іншых краінах ёсць праблемы. І мы прыходзім вельмі часта да ўрадаў і кажам: у вас ёсць два варыянты. Альбо вы прызнаеце гэты пашпарт. Яны такія: о, не, то ім цяжка. Альбо ёсць іншы варыянт. Вы выдаеце заўтра пашпарт замежніка. Яны такія: ну давайте лепш пашпарт замежніка. Яно працуе нават у такім ключы. Аргумент, такі чырвоны аргумент. Таму што гэта цяжка і гэта доўга, і для іх таксама, але як такі элемент матывацыі, ціску, ён таксама працуе. І, конечно, для іх пашпарт замежніка свой прасцей выдаваць. А мы кажам: ну добра, давайте гэта будзе дадатковы, а вы вось хутенька паспрабуйце пашпарты замежніка забяспечыць. Усім зрабіце. Ну добра, яшчэ адно надзённае пытанне — гэта візы. Візы для беларусаў унутры Беларусі, так. Перш за ўсё, візы, так, яны, беларусы, унутры Беларусі месяцамі чакаюць, не могуць дачакацца, не атрымліваюць рэшце рэшт гэтыя візы. Што з гэтым можна зрабіць і што вы робіце? Тут попыт на візы вялікі, магчымасцяў для выдачы мізэрныя. Проста адна рэч, 18-19 год, калі працавалі ўсе кансуляты, ўсе дыпламатычныя місіі, по Польшча і Літва разам толькі дзве краіны выдавалі 450 000 візаў на год. Толькі дзве гэтыя краіны. Польшчу і Літву выгналі з Беларусі, мінімальная колькасць дыпламатаў засталася, яны зараз выдаюць практычна нічога. Але, напрыклад, Нямецчына, Італія пачалі выдаваць у 2-3 разы больш. І апошнія некалькі гадоў мы бачым, што колькасць візаў павялічваецца. Мы гэта не адчуваем, але яна павялічваецца. Нямецчына пачала выдаваць там 3- і 5-гадовыя візы, калі гэта ўжо паўторная віза. І мы зараз абмяркоўвалі, дарэчы, у Брусэлі пару дзён таму назад. Мы не можам павялічыць колькасць візаў, таму што консульскіх работнікаў колькасць абмежаваная, а Лукашенко не дае акрэдытацыю новым, ён не пускае дыпламатаў у Беларусь, але яны могуць павялічыць якасць. І мы зараз лабіруем два напрамкі. Першае, каб выдавалі 2-, 3-, 5-гадовыя візы, шматразовыя, і другое, каб зрабілі візы бясплатнымі альбо са скідкамі для моладзі, да 25 гадоў, напрыклад. І ўнутраная рэгуляцыя шэнгенскай прасторы дазваляе, калі, напрыклад, моладзь, студэнты будуць атрымліваць візы па спрошчанай сістэме. І я таксама прашу заклікаць бачыць пазітыўнае, таму што беларусы зараз займаюць першае месца ў свеце на душу насельніцтва па колькасці шматразовых візаў. Ну, а па колькасці ў цэлым візаў мы толькі саступаем Арменіі. Але ў Арменіі сітуацыя зараз ужо інтэгруецца ў развяз. Таму, конечно, нам хацелася, каб было 1 мільён візаў для беларусаў. Але калі параўнаць з усімі іншымі краінамі, дзе вялізная колькасць адмоваў, а ў Беларусі толькі 3% адмоваў ад выдачы візу, і 90% візаў шматразовыя. Сітуацыя не такая драматычная. Проста магло быць горш. А спадзяемся, што калі-нікалі беларускі пашпарт стане моцным, чырвоны паспарт новай Беларусі стане настолькі моцным, што нам, беларусам, не патрэбны будуць візы. Ну, тады пытанне, якое не магу не задаць, бо яно таксама асабістае. Праблема ж не толькі ў тым, каб гэтую візу атрымаць і колькасць атрыманых, а каб запісацца ў гэтыя консульствы. Кажаце, што Лукашенко не пушчае дыпламатаў, а для, ну калі шчыра, для нашых сілаў дэмакратычных. Ці гэтыя консулы і амбасадары ўнутры Беларусі, яны нам дапамогуць, калі будуць унутры краіны, ці лепш, каб была нейкая дыстанцыя? Ну, нам трэба, каб было больш консульскіх працаўнікоў, і мы за гэта выступаем. Але калі яны спрабуюць гэтыя краіны падаваць на акрэдытацыю, ім Менск адмаўляе. Менск штучна стрымлівае колькасць шэнгенскіх візаў выдадзеных у Беларусі. То бок нам здаецца, што гэта вось еўрапейцы не хочуць даваць візы, а ў рэальнасці рэжым. Дыктатуры не патрэбны людзі, якія маюць магчымасць выязджаць за меж. І плюс яны яшчэ пераследуюць. Ёсць жа некалькі кейсаў, ну, яны, можа, не публічныя, калі некалькі супрацоўнікаў кансулятаў сядзяць у турмах зараз, сталі палітвязнямі і пераследуюць гэтыя місіі, за імі сочаць, за дыпламатамі ў Беларусі сочаць. І гэта ўсё стварае ціск. І уявіце сабе, якая-небудзь, напрыклад, італьянская дыпламатычная місія. І яны думаюць: о, нам трэба выдаваць больш візаў беларусам, але за імі будуць сачыць, за нашымі дыпламатамі, будуць пераследаваць, гэта вялікі ціск. Яны думаюць, рызыкі бяспекі для нашых супрацоўнікаў у Беларусі такія вялікія, таму, можа быць, мы не будзем тут рызыкаваць. І трэба разумець вось гэты аспект. Зразумела.
Ну, то бок, да, дэмакратычныя сілы таксама падтрымліваюць у бяспецы тых амбасадараў ці працаўнікоў, якія могуць паехаць і папярэджваюць, што паехаць вы можаце, але... Але просто трэба быць асцярожнымі. І ёсць варыянт з візавымі цэнтрамі. Тое, што пачалося зараз, адзінае, што візавыя цэнтры павялічваюць кошт візаў. Таму што дадатковы пасярэднік, які бярэ дадатковыя 50, 100, часам 300 еўра за паслугі. Але візавыя цэнтры больш бяспечны для кансулятаў. Таму яны могуць, вы можете падацца ў візавы цэнтр, дакументы пасылаюцца на Берлін, напрыклад, і вам прысылаюць пашпарт ужо з візай назад. Але кошты павялічваюцца, але колькасць візаў выдадзеных, ну, можа быць большая. Зараз некалькі краін... Хай бы яно уже павялічылася. Не, ну, глядзі, калі ты плануеш паездку раз але у ж год... давайте на 3, на 5 год, давайте. Так, Франак, мы вас запросили, каб пытанне самае гарачае задаваць, вы разумееце, калі галоўны дарацца адказвае за ўсё. У гэтыя дні, на гэтым тыдні... Учора. Не, у беларускіх соцсетках сапраўдны дыспут. Ці можна выкарыстоўваць БЧБ сцяг на парадах роўнасці. Адзін бок кажа, сцяг гэта святыня, людзі за яе сядзяць у турмах, не трэба, а другі, што толькі разам з вясёлкавым агульная роўнасць можа нас прывесці да дэмакратіі. Якое, давайте так, не ў офіса, не ў Дэмсілу, а ў Франака меркаванне на гэты конт? Ну, я тут... Заўжды гэтая спрэчка будзе. І нават калі зменіцца сітуацыя ў Беларусі, на Беларусь інтэгруецца еўрапейскі ўзяз, все роўна будуць спрачацца. Таму што ёсць больш традыцыйны падыход, што геральдыка, сімвалы, яны павінны выкарыстоўвацца толькі афіцыйна. Дзяржаўны герб, дзяржаўны сцяг, дзяржаўны гімн. Але ўсё роўна грамадства это жывы арганізм. І грамадства будзе выкарыстоўваць сімвалы, перайначваць іх. Я памятаю дыскусію з вершніцай, памятаеце пагоня і стала і ўсей, і сапраўды быў такі разлом у беларускай супольнасці, ці можна пагоню перамалёўваць і ставіць жанчыну замест мужика воіна. І гэта заўжды будзе. Я, напрыклад, лічу, што той працэс, які мы не стрымліваем, я падтрымліваю любы крэатыў, то бок я тут, можа быць, менш такі традыцыйны ў гэтым сэнсе, і тым больш добра, калі гэтыя сімвалы проста выкарыстоўваюць як можна шырэй. Таму што наша задача папулярызаваць беларускасць, сімволіку ў любых яе формах. Але я таксама разумею і паважаю меркаванне тых, хто лічыць больш кансерватыўна, што сімволіка павінна выкарыстоўвацца толькі ў геральдычна прынятых стандартах. Я сышоў ад адказу разумна? Гэта вельмі дыпламатычна. Мы чакалі гэтага. Але ёсць яшчэ адно пытанне. Ну, пра гадзіннічак, які ўжо не цікае на руках у Франака. Вы прадалі на дабрачынным аўкцыёне свой гадзіннік. І пытанне, ці плануеце яшчэ нешта? Мабыць, ёсць нейкія, вось я бачу, нейкія цікавыя рэчы, якія можна прадаць таксама на дабрачыннасць. Ну, гадзіннік ужо сышоў, купіў кувшына, беларускі бізнесовец, падарыў мне гадзіннік луч узамен беларускі. Трошки таннейшы. Зараз у мяне ёсць луч, але я яго не апранаю, таму што ён ужо стаў такім сувенірам. У мяне на стале стаіць у офісе. Мне больш няма чаго прадаваць, таму што ўсё астатняе канфіскаванае, ўсё, што было. Моя там частка лецішча пад Менскам і кватэра, ўсё частка кватэры, якая пасля смерці мамы засталася. То бок у мяне ніякай маёмасці больш няма, каб прадаць. Але я захвочваю ўсіх беларусаў, у каго ёсць нейкія сімвалічныя важныя рэчы, якія можна ахвяраваць на карысць палітвязняў ці беларускай справы ці добраахвотнікаў ва ўкраіне, рабіць гэта. Таму што это таксама стымулюе цікавасць, гэта ж таксама такі энгейджмент для беларускага грамадства. Вось, але я ні кроплі не шкадую пра гэты гадзіннік, таму што ён мне асабліва не быў патрэбны, шчыра, але то, што такая гісторыя так развярнулася, яшчэ і ахвяраванні, дзве арганізацыі атрымалі гэтыя грошы, куплены за ахвяраваныя кувшынавым, гэта добры прыклад. Галоўны дарадца Святланы Ціхановскай і добры прыклад, і добры дарадца Святланы Ціхановскай Франак Вячорка быў у нас у гасцях. Дзякуй вялікі. Абавязкова да сустрэчы.